21 лютага пачынаецца тыдзень роднай мовы. Як вы лічыце, чаму кожны беларус павінен знаць сваю родную мову, а также свае краіны? Я лічу, што ведаць сваю родную мову павінен кожны беларус, тому што наша беларуская мова гэта тое, з чым мы нараджаемся і з чым мы прыходзім у гэты свет. Родная мова, цудоўная мова, ты нашых думак уток і аснова, маршых дарунак ад самай калыскі, ты самацвету яскравая нізка. І веданне сваіх каранёў, я лічу, дапаможа нам зразумець нас саміх, наше мінулае і нашу будучыню, тому што нашы карані гэта тое, што было раней, што ёсць сёння і што будзе заўтра. Я гаварыў, адрына, вёска, дзіва. Я гаварыў, каханне, солодыч, спеў. Якія мерапрыемствы запланаваны на гэты тыдзень? На гэты тыдзень у нас у школе запланавана шмат мерапрыемстваў, якія прысвечаны дню нашай роднай мовы. У панядзелак у нас будзе мерапрыемства праходзіць на 3-м паверсе пад назвай «Мова родная, мова модная». Ласка, быліна, як песня жаданая, дагэтуль зусім у жыцці не спазнана. Вясновае слово ад шчырага сэрца. У гэты дзень усе удзельнікі, усе вучні змогуць паспрабаваць сябе ў перакладзе цікавых беларускіх слоў з рускай мовы на беларускую і атрымаць прыемны падарунак, а магчыма нават і дзесятку. Таму ж чакаем усіх у панядзелак на 3-м паверсе. Кажуць, мова моя аджывае, век свой ціхі, ей знікнуць пара. Для мяне ж яна вечна жывая, як раса, як сляза, як зара. Дала мне маці гэту мову, каб не нямы прыйшоў у свет. Дала мне маці гэту мову, як спадчыну і запавет. Таксама у гонар нашай мовы, у тыдзень роднай мовы у нас па школе развешаны нашы цікавыя воблакі беларускіх слоў, а таксама розныя будуць праходзіць гульні і віктарыны на уроках. У 6, 7, 8, 9 класах у нас будуць праходзіць гульні віктарыны пад назвай «Гучы роднае слова», дзе таксама нашыя вучні змогуць удасканаліць веданне сваёй роднай мовы, паказаць ужо тыя веды, якія яны прыдбалі, а таксама змогуць атрымаць прыемны прыз у выглядзе дзесятак. А таксама у нашай школе да тыдня роднай мовы, менавіта ў дзень роднай мовы, гэта сёння, 21 лютага, у нас будзе праходзіць конкурс чытальнікаў сярод нашых 5-9 класаў. Там рэха продкаў прамаўляе, малітвы светлая здалёк, нібыта нас благаслаўляе на добры шлях, на лёгкі крок. Арына, вы сёння будзеце прысутнічаць у складзе журы конкурсу чытальнікаў. Што вы чакаеце ад выступлення нашых вучняў? Сёння, калі я знаходжуся ў складзе журы нашага конкурсу чытальнікаў, канешне, я хвалюся. Па-першае, за чытальнікаў, за нашых удзельнікаў, таму што яны вучылі вершы, рыхтаваліся, і, канешне, гэта яны зрабілі цяжкую працу, і таксама хвалюся за іх, каб у іх усё было добра і былі добрыя вынікі. Ну і, канешне, я хвалюся таксама за сябе, каб правільна вызначыць пераможцу і каб зразумець, хто ж усё ж такі быў лепшым з лепшых. Разам з імі ў падвал халодны, гоняць цётку, сястру мінае. А мінае гэта бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. Яшчэ вораг аб ім у газетах, а в чырвонай брыгадзе ягоны. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, каніцаў пагражаюць мінаю загаду. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. Гавары са мной на мове, на нашай роднай, не чужой, а чуеш ты, у кожным слове. Душа яднаецца з душой.